Калі вы думаеце, што паўночная вайна гэта выключна пра гісторыю Расіі, а мы тут усе звар'яцелі, пачаўшы піліць відосы пра яе, дык не, мы, прынамсі, пакуль што норм, і мы па-ранейшаму канал «Загляне сонца», выключна пра беларускую гісторыю, на якую вельмі паўплывалі падзеі пачатку 18 стагоддзя і вельмі дурная звычка сябраваць з усходнім суседам. Няхай і не па сваёй волі. Таму разганяемся, набіраем абароты, пагналі. Пасля смерці легендарнага Яна Сабескага, караля Рэчы Паспалітай, які расхерачыў турак у 1683 годзе і уратаваў тым самым Еўропу, былі розныя кандыдатуры на першую пасаду ў дзяржаве. Найбольш моцны французскі прынц Франсуа Луі де Канці ды саксонскі курфюрст, асалода нямецкай мовы, Фрыдрых Аўгуст. Масковіі тады яшчэ не Расія, а менавіта Масковіі было прынцыпова важна, каб каралём не стаў француз. Той мог памірыцца з туркамі, а маскалі ўжо з імі актыўна ваявалі за Крым і Азоў. На выбарах у 1697 годзе Франсуа набраў большасць галасоў шляхты, але маскалі сталі пагражаць вайной і выставілі войскі на ўсходняй мяжы ВКЛ. У выніку перамог той самы Аўгуст. Кажуць, што ў Пятра і Аўгуста быў, натуральна, броманс. Адзін хацеў забаўляцца, другі умеў забаўляць. То бок кіраўнік Масковіі тупа фанацеў ад свайго нямецкага кента. Але ён быў больш прыкметны іншымі момантамі. Увесь гэты дэкор велічы, значнасці і лезвені святасці якасны, трэба прызнаць, якасны рускі піар, які толькі часам даволі рэдка разбаўляецца заўвагамі пра далёка непросты характар гэтага чалавека. Але гэта настолькі, мякка кажучы, што, натуральна, страшна. З усіх рускіх цароў, далёка не святых людзей, гэты, кажуць, вылучаўся, нібыта эталонны маньяк. Чалавек вырас сярод кашмара рускай смуты, калі стральцы ўрываліся ў пакой баяраў, рэзалі на кавалкі жывых людзей, пасля ўсё паўтаралася з іншага боку, і на ўсё гэта глядзеў малады чалавек. Лічыцца, Пётр з дзяцінства быў цалкам пазбаўлены эмпатыі, меў псіхалагічныя праблемы, эпілепсію, а пазней алкагалізм, садызм і сексуальныя дэвіяцыі. Чэл любіў персанальна ўдзельнічаць у катаваннях і казнях, сам рубіў галовы. Падначаленых проста біў палкай. Калі яго сын Алексей збег ад папы ад такой бацькоўскай любові ў Еўропу, яго вярнулі з дапамогай тагачаснага ФСБ, таемнай канцылярыі, і казнілі. Пётр цікавіўся хірургіяй, але не ў сэнсе навукай з гуманітарнай кропкі гледжання, каб зрабіць медычнае забеспячэнне насельніцтва сваёй краіны лепей, а тупа любіў асабіста вырываць зубы. Адпаведная калекцыя захоўваецца ў Петербурзе да сённяшняга моманту. Кажуць, Пётр сам сябе лекаваў, бо меў звужэнне мачавога каналу, таму устаўляў туды катэтары. Можа, таму і быў такім злым. Час сам-насам са сваім целам можна праводзіць значна больш прыемна, if you know what I mean. Дзіўны чалавек, больш як 2-метровага росту, з маленькай галавой і 38 памерам абутку. Мы не маем медычных заключэнняў, але вельмі падобна, што быў псіхам, але 100% не дураком. Таму і распачаў паўночную вайну, трамплін да сваёй велічы і поспеху. Генеральна паўночная вайна гэта бойка паміж Расіяй і Швецыяй, арэнай для якой чамусьці стала менавіта тэрыторыя Рэчы Паспалітай, у прыватнасці Беларусь. Не чамусьці, а зразумела чаму, праз геаграфічныя чыннікі. Шведамі кіраваў такі Карл XII, лічыцца геніяльны палкаводзец, які натуральна жыў вайсковай тэмай і нават спаў у сваіх кірзачах. Яго фішкай было перамагаць ворага меншай колькасцю. Да нас вайна прыйшла ў 1702 годзе, хоць фармальна Рэч Паспалітая і ўступіла ў яе ў 1704. Ужо ў 1706 шведы занялі Саксонію, вотчыну Аўгуста. Для яго гэта было натуральна катастрофай, і чалавек нават настолькі засмуціўся, што адмовіўся ад кароны Рэчы Паспалітай. І плюс да таго быў вымушаны башляць Карлу кантрыбуцыю як пераможаны бок. У прынцыпе, нават на гэтым усё магло скончыцца, бо Расія засталася адна супраць Швецыі, і царскія дыпламаты сапраўды рыхтавалі варыянт міру. На жаль, не сталася. Карл вельмі хацеў прынізіць Расію, разбіць яе войскі ў генеральнай бітве па ўсіх рыцарскіх ці, можна сказаць, пацанскіх канонах. Сабрацца, вельмі мне хочацца сказаць, што за гаражамі, але не сабрацца на адным поле і разабрацца тварам у твар у фармаце хто мацней. Расіяне пачалі думаць, што рабіць са шведскім тэстастэронам, разумеючы маштаб магчымага гамона. Прыдумалі так званы жоўкаўскі план. Жоўкава гэта каля Львова. Ідэя наступная: зрабіць абарончую лінію па Дняпры, то бок
па Беларусі, каб не пусціць шведаў на Маскву. Пры гэтым ніякіх раз на раз, лоб у лоб, а тупо сыходзіць ад ворага, выматваць яго панадалей ад дома. Дзеля рэалізацыі, можна ўсё. Расхерачыць інфраструктуру, там масты, дарогі, вымаць усе харчовыя запасы і скоту насельніцтва на шляху шведскай арміі. На здароўе, не сваё ж. Тактыка выпаленай зямлі, каб нічога не засталося. І дзе яна рэалізоўвалася? Канешне, на тэрыторыі Беларусі. З меркаваннем Аўгуста асабліва не лічыліся. І хто он ужо такі без сваёй-то кароны? Рэч Паспалітая, а значыць і ВКЛ фармальна саюзнік Масквы. Але каму якая справа да гэтага? Шведы, гэта 34-тысячная армія Карла ідзе з занятай Саксоніі. Натуральна, праз Польшу і Віслу. Пад канец 1708 года яны падыходзяць да Гародні, дзе перад гэтым стаяў Пётр. Зразумела, што перад ад'ездам Пётр затапіў свае гарматы ў Нёмане, а сам горад пакінуў спустошаным і разрабаваным. Карл прыйшоў такі, нікога не знайшоў, але ж рукі чэшуцца, хочацца даганяць. Але лютая зіма, таму чалавек спыніўся ў раёне Смаргоне. Трэба разумець, што яшчэ ў 1704 годзе у Пятра з Аўгустам былі падпісаныя пратаколы пра саюзніцтва, фактычна пра выкарыстанне тэрыторыі Беларусі як кармавой базы для рускіх. Пётр так і загадваў сваім войскам: хлеб, які стаіць на поле ў гумнах, паліць не шкадуючы, сабраны вывозіць, пры магчымасці хаваць, млыны і жорны закапаць у зямлю, каб хлеба не было чым малоць, будынкі і масты псаваць, лясы засякаць. А калі хто павязе да непрыяцеля, ежу маецца на ўвазе, хоць і за грошы, то будзе павешаны. Як яно выглядала на практыцы? Кароткі адказ вельмі херова. Больш падрабязны адказ наступны. Добры прыклад мірскае графства Радзівілаў. Нясвіжскі адміністратар Ежы Табрыловіч пісаў наступнае: каб маглі, агнём бы ўсё спалілі, жадаючы нічога не пакінуць шведам. Для войскаў Пятра Радзівілы былі калабарантамі, бо сімпатызавалі шведам. Зразумела, стаўленне было адпаведнае. Вось апісанне іх паводзінаў рускіх салдатаў акурат у мірскім графстве. Тых, хто не мог схавацца, мучалі, білі, пяклі. Кожны мусіў пра сваё апошняе дабро распавесці і аддаць. Карацей, такая вось буча 1708 года. Пасля прыйшлі шведы і таксама шукалі, што пажраць, а жраць ужо не было чаго. Вельмі хутка распачаўся сацыяльны трындзец. Голад, людзі хутка паміралі. Пад самым свержаннем, як вада сышла, шведы знайшлі утопленага свайго суайчынніка з вялікім каменем, прывязаным да шыі. То бок беларусы паціху мачылі тых, хто да іх прыходзіў за жрачкай і каштоўнасцямі, і асабліва не разбіраліся, да якой арміі гэты чалавек належыць. Хаця з арміі Карла хадзілі ў тым ліку і харугвы Рэчы Паспалітай, якія абралі менавіта яго бок. То бок, па сутнасці, гэта грамадзянская вайна на нашых землях. Нібыта да таго праблемаў нам не хапала. Агулам Пётр сканцэнтраваў на беларускім напрамку ажно 70 тысяч рэгулярнага войска плюс 10 тысяч казакоў і калмыкаў. Расійская абарона стаяла па Дняпры, Орша, Магілёў, Шклоў. Карл XII яшчэ меў сілы, таму ў бітвы пад Галоўчынам перамог 38-тысячнае расійскае войска, хоць сам там меў толькі 12 тысячаў. Але херовае надвор'е, нон-стоп дажджы, есть няма чаго, шведам было не супер камфортна. Карл пайшоў не на Маскву ў выніку, а ва Украіну, бо тупо палічыў, што там можна прывесці армію ў парадак, плюс троху падкарміцца. А яшчэ ён наладзіў вельмі добрыя ўзаемаадносіны з гетманам Мазэпай. Той першасна быў саюзнікам Пятра, а пасля ўжо Карла. Для Украіны гэта герой і круты чэл, а для расіянаў здраднік. Мы ў сваім першым выпуску на гэтым канале параўноўвалі героіку Беларусі і Расіі, для того, каб зразумець, што это розныя краіны. Калі ласка, калі ёсць магчымасць, паглядзіце яго, і падпішыся на наш канал. Нам будзе вельмі і вельмі прыемна. Чорная паласа шведаў пачалася ў 1708 годзе. Іх заставалася 23 тысячы. Стомленых, галодных і злых. Сышлі ва Украіну, але былі цалкам разбітыя пад Палтавай летом 1709-го. Паранены Карл з Мазэпам збеглі праз Малдову. Баявыя дзеянні яшчэ працягваліся, у тым ліку на море, ажно да 1721 году. Беларускі эпізод той вайны у плане баявых дзеянняў нібыта быў скончаны, але нібыта. У тое самае мірскае графства, пра якое мы распавядалі вышэй, рускія вярнуліся ў 1609 годзе і працягвалі мардаваць і душыць людзей ажно да 1718 году. У перыяд з 9 па 10 годы у
радзівілскіх маёнтках быў вялікі голад. Плюс салдаты выдатна пераносілі не толькі венерычныя хваробы, але і чуму. Таму ў мястэчку праз эпідэмію вымерла больш за 100 чалавек. Заможнае мірскае графства пераўтварылася ў зомбі-ленд. Жабракі паміралі пад плотам, іх хавалі ў ямах, не ведаючы нават імёнаў. Багацейшыя мяшчане і яўрэі таксама хаваліся недзе па лясах, каб іх не знайшлі, не забілі ці не заразілі. Паказальны таксама лёс Магілёва. Значныя расійскія сілы там сканцэнтраваліся яшчэ ў 1707 годзе. Магілёвым кіраваў Александр Меншыкаў, фаварыт Пятра. Той не хаваў намеру спаліць горад, як толькі прыйдуць шведы. Летам 1708 году мясцовыя жыхары нанеслі Меншыкаву кучу бабла, плюс велізарную кантрыбуцыю для войска, каб толькі ён нічога не нішчыў. Магілёўцы любілі свой горад, а Меншыкаў любіл бабос. Цікава, што шведы ненадоўга ўсё ж зайшлі ў Магілёў, але расійская армія хутка адбіла яго і вярнулася ўжо 8 верасня 1708 году. Мясцовым жыхарам далі гадзіну, каб пакінуць горад. Салдаты зайшлі і разрабавалі ўсё, што маглі забраць. Выйшлі і падпалілі горад к херам. Тое самае зрабілі з Віцебскам, Оршай, Дуброўна, Горкамі і іншымі месцамі. Як вынік, спустошаная Беларусь, якая пераўтварылася ў зомбі-ленд. Не кажам унікальны выпадак, бо так ужо было пасля Лівонскай вайны 1570-80-х гадоў і невядомай вайны 1650-60-х гадоў. Паўночная вайна проста чарговы эпізод таго самага серыялу. Рэч Паспалітая не атрымала ад перамогі ні тэрыторыяў, ні бабак, ні трафеяў, толькі страты ў насельніцтве, спаленыя гарады, расхерачаную эканоміку, войска, сацыялку і пачатак свайго канца як дзяржавы. Войскі Расіі мелі поўнае права выкарыстоўваць тэрыторыю Рэчы Паспалітай, стаяць тут і хадзіць туды-сюды. Падобна, вельмі падобна да сённяшняга становішча Беларусі. А Расія ў выніку ўсяго гэтага афіцыйна стала імперыяй. Гэта 1721 год. Пётр перайменаваў Масковію на Расію з дадаткам імперыя, а не царства. Ён атрымаў выхад да Балтыкі, пачаў будаваць флот, каб яшчэ стаць і марской імперыяй. Праз Балтыку Расія стала заваліваць Европу танным збожжам і гэтым чынам канчаткова забіла эканоміку Рэчы Паспалітай, якая да гэтага была асноўным пастаўшчыком хлеба на захад. Невядома, як бы там было, каб каралём у 1697 годзе стаў той самы француз Франсуа. Магчыма, мы бы пасябравалі са шведамі і туркамі і ўтварылі тую самую балта-чарнаморскую ось ад поўначы на поўдзень па вертыкалі. У нас пра гэта ёсць адмысловы відос. Калі ласачка, паглядзіце яго і упадабайце гэты відос, калі вам бяспечна. Для чаго былі тыя пакуты? Ну, каб пра 100 гадоў у 1812 годзе Расія з дакладнасцю паўтарыла з Беларусю тую самую тэму палігона, але ўжо ў вайне з Напалеонам. Але гэта зусім іншая гісторыя на іншы выпуск. Калі хочаце нешта такое тэматычнае, калі ласачка, напішыце ў каментарах. Нагадваю, мы канал «Загляне сонца». Давайце беларусець разам.